Міністэрства лясной гаспадаркі Рэспублікі Беларусь запрашае жыхароў краіны прыняць удзел у добраахвотнай грамадскай акцыі «Лес, дабро, парадак», якая пройдзе з 16 сакавіка па 18 красавіка і будзе прысвечана пяцігодцы якасці. Звяртайцеся ў лясгасы краіны, каб дапамагчы навесці парадак у лесе, зрабіць яго чыстым і прыгожым, альбо пасадзіць сваё дрэва. Давайте разам адновім беларускія лясы і прывядзем іх у парадак. Далучайцеся!